Вітанне ўсім і кожнаму. Паразмаўляем сёння, чаму язь гаспадар не дае спакойна спаць Паўлу Вусаву. Аналітык Вусаў у чарговы раз узгадаў яську гаспадара, які стаў палітыкам і падзеяй нумар 1 падчас псеўдавыбараў у Палату прадстаўнікоў у 24 годзе. Вось вусаўская цытата. І зараз гэтыя гульцы, якія спусцілі энергію і запал на пустыя праекты, можна ўзгадаць віртуальнага яську з-пад Вільні, абвінавачваюць беларусаў у тым, што яны сталі хаўруснікамі рэжыму. Буду абаронцам адвакатам ясь, але для пачатку узгадаю, што гэта за праект і хто такі ясь гаспадар. Праект быў прадстаўлены платформай «Новая Беларусь» у лютым 24 года як кандыдат, якога нельга арыштаваць або пасадзіць у турму. Ясь меў біяграфію, праграму і камунікаваў з выбаршчыкамі як лічбавы персанаж. Гэта быў хутчэй такі палітычны медыйны эксперымент, які паказваў абсурднасць выбараў ва умовах аўтарытарнай сістэмы. Уважаемые избиратели, вам, как покупателям под видом форели, втюхивают 265 протухших селедок. Я один из вас. Тот, кто сидит в тюрьме, кто против войны и насилия, кто за честные выборы. Если бы у нас были выборы, то такие, как я, ясь гаспадар, были бы в каждом округе, в каждом бюллетене и в настоящем парламенте. Я скажу то, о чем промолчат 265 специально отобранных кандидатов в депутаты. Я предложу то, чего вы не найдете в программах 265 фейковых кандидатов от власти. Я виртуальный кандидат, но у меня реальная программа, реальные миллионы сторонников перемен. Праект стварылі група энтузіястаў, валанцёраў, сярод якіх быў і я асабіста, Павел Лібер, Міша Рубін, Ярослав Романчук і яшчэ некалькі асобаў. А цяпер да пытання, хто ўсё ж такі пусты? Праект «Ясь гаспадар» ці аналітыка Паўла Вусава? Пачнём з простага. Калі яська гаспадар сапраўды быў пустым праектам, то чаму пра яго пісала замежная прэса? Чаму беларускі віртуальны кандыдат стаў тэмай для міжнародных медыа, аналітычных цэнтраў, даследчыкаў, новых палітычных тэхналогій? Пра яську гаспадара напісала італьянская газета «Рэпубліка», якая прысвяціла яму асобны матэрыял пад загалоўкам «Віртуальны кандыдат для байкоту парламенцкіх выбараў у Беларусі». Выданне разглядала праект як новую форму палітычнай камунікацыі ва ўмовах аўтарытарнага рэжыму. Быў яшчэ шыкоўны матэрыял у «Нью-Йорк Таймс». Пра фенамен яські пісаў амерыканскі аналітычны цэнтр «Еўрапейская палітычная аналітыка». У артыкуле прама азначалася, што штучны інтэлект стаў для беларускай апазіцыі спосабам атрымаць голас там, дзе жывыя палітыкі рызыкуюць турмой альбо выгнаннем. Праект трапіў у поле ўвагі міжнароднага выдання «Семафор», якое назвала яську гаспадара кандыдатам падтрыманай беларускай дэмакратычнай супольнасцю і разглядала яго ў адным шэрагу з глобальнай дыскусіяй пра выкарыстанне штучнага інтэлекту ў палітыцы. Пра яську згадвалі больш дзесятка міжнародных аналітычных цэнтраў, якія аналізавалі беларускія безвыбары і новыя формы супраціву аўтарытарызму. Больш таго, ужо пазней у ясе з'явіліся і паслядоўнікі. Самы вядомы, і гэта ўжо дзяржаўны прыклад, прэм'ер-міністр Албаніі Рама прадставіў Дэля як першага ў свеце віртуальнага міністра, створанага штучным інтэлектам. Цікава, што ён быў не проста чат-бот для грамадзян, і афіцыйна ўключылі ў склад урада як асобную палітычную фігуру. Яна нават выступала перад парламентам у выглядзе аватара на экранах і заяўляла, што не прыйшла змяняць людзей, а дапамагаць ім.
В парламенте Албании представили нового министра – искусственный интеллект по имени Диэлла, что означает «солнце», сообщает Reuters. В видеоролике виртуальный министр заявил на албанском языке: «Я здесь не для того, чтобы заменить людей, а чтобы помогать им. У меня нет гражданства, нет личных амбиций или интересов. У меня есть только данные, жажда знаний и алгоритмы, предназначенные служить гражданам беспристрастно, прозрачно и неустанно». Разве не это суть конституционной демократии – осуществление власти в интересах всех, сказала виртуальный министр. І гэта ўжо не проста электронны сервіс, а сімвалічны дзяржаўны акт. І што не так з ацэнкай, якія робіць Вусаў і некаторыя іншыя. Калі аналітык называе такі праект пустым, гэта гаворыць не столькі пра сам праект, колькі пра рамку, у якой ён яго разглядае. Праблема падобнага падыходу ў тым, што ён ігнаруе новыя палітычныя з'явы, калі яны не ўпісваюцца ў звыклыя схемы: партыя, кандыдат, выбары, вынік. У такой логіцы ўсё, што не з'яўляецца класічнай палітычнай структурай, аўтаматычна абвяшчаецца другасным альбо несур'ёзным. Але менавіта так звычайна і прапускаецца нешта новае, палітычныя тэхналагічныя тэндэнцыі ад медыякампаній новага тыпу да выкарыстання штучнага інтэлекту ў палітыцы. Таму праблема тут не ў асобным праекце і не ў асобнай інтэрпрэтацыі, а ў метадзе аналізу, які не ўмее працаваць з інавацыйнымі палітычнымі формамі. І ў выніку такая аналітыка ў двухкосі выглядае не як разбор рэальнасці, а як спроба запісаць будучыню мовай мінулага. Пытанне ўжо не ў тым, ці падабаецца камусьці праект «Яська гаспадар», пытанне ў іншым. Колькі беларускіх палітычных ініцыятыў апошніх гадоў атрымалі такую ўвагу міжнароднай прэсы? Колькі беларускіх палітычных кампаній абмяркоўваліся ў кантэксце будучыні штучнага інтэлекту і палітыкі? Беларусы аказаліся сярод першых, хто паспрабаваў выкарыстаць віртуальнага кандыдата ў рэальнай палітычнай кампаніі ва ўмовах дыктатуры. І ўжо пасля гэтага ў свеце пачалі з'яўляцца іншыя прыклады выкарыстання IT-тэхналогій у палітыцы і дзяржаўным кіраванні. Можна спрачацца пра вынікі, можна крытыкаваць форму, але называць гэта пустым праектам значыць проста не заўважаць падзею, якая выйшла далёка за межы беларускай палітычнай бурбалкі. Думайце, гэта не баліць, думайце, гэта карысна.